перамогай на радзіму. Акцію пад такой назвай запусціў Віткаўскі музей старабрадніцтва і беларускіх традыцый імя Фёдора Шклярава. Яе прысвяцілі 75-годзю перамогі ў вялікай айчыннай вайне. У межах гэтага праекта жыхары рэгіёна павіншуюць ветэранаў. Вераніка Гамзюкова таксама далучылася да акцыі. На запуск святочнай акцыі арганізатараў натхніла карціна з перамогай на радзіму Міхаіла Андыка, якая знаходзіцца ў Віткаўскім музеі. Малюнак перанеслі на паштоўку і надрукавалі іх да дня перамогі. Першапачатковы тыраж у сотню экземпляраў планавалі прадаваць у Віткаўскім музеі старабрадніцтва і беларускіх традыцый імя Фёдара Шклярава і яго філіялі ў Гомелі, як мініяцюрную рэпрадукцыю палатна. Але навучэнцы і педагогі каледжа імя Выгодскага прапанавалі павіншаваць ветэранаў паштоўкамі з цёплымі словамі падзякі. Узяць прыклад з будучых настаўнікаў вырашылі студэнты тэхнічнага універсітэта імя Сухога і прадстаўнікі Белпошты. Будучыя педагогі, учащиеся каледжа сегодня в формате виртуальной экскурсии познакомились с интереснейшей картиной, которая стала прототипом почтовой открытки. Тот пример профессионального и жизненного пути, который демонстрируют педагоги области для будущих педагогов, это кладезь знаний и опыта. И очень отрадно, что к нашему проекту подключился и Гомельское отделение Белпочты, которое помогут вот эти тематические открытки в канун 75-летия доставить тем людям, которые в свое время доставили в наши дома победу. Гэта палатно адлюстроўвае ўспаміны мастака і ўтрымлівае сімвалы пасляваеннага жыцця, абгарэлыя дрэвы і разбураную печ. Мастацтвазнаўцы лічаць, што хутчэй за ўсё сам аўтар прадстае на карціне ў вобразе хлопца, які сустракае свайго бацьку, вярнуўшагася з вайны. Гэты эпізод падкрэслівае і трагічнасць таго часу, і радасць адной сям'і. Гэта ўжо задума, которая ідзе насамрэч далей, бо з пачатку з такой нейкага лакальнага мікрапраекту мы бачым, што зацікаўленасць нам нараджае далей да супрацоўніцтва, кажуць, каб перамога крочила по краіне. І ми з радостю глядзім не толькі на некі фінансавы бок, хоча ён, ну, ён мізерны, бо, ну, такі, такі больш сацыяльны праект, а ми глядзім зацікаўленасць і важнасць для людзей вось гэта кроку. С перамогай да радзіму, і для некаторых вось назва карціны, назва паштоўкі стала вось назвай цэлага праекту. Далучыцца да акцыі можа кожны. Для гэтага неабходна набыць такую паштоўку, падпісаць яе і прынесці на пошту. Працягнецца акцыя да 9 мая. Вераніка Гамзюкова, Валерый Гапанько, Тэлерадыёкампанія Гомель.